50 тысяч навагодніх дрэў плануюць реалізваць ля азгасса віцебской области на елачных кермашах у рэгіёне яны пачнуць працаваць з 21 снежня по традыцыі асартымент будзе багатым ёлки сосны елачные букеты а таксама хіт продажу мінулага года дрэва ў катках для нарыхтоўки зялёных прыгажунь ствараюцца спецыяльныя плантацыі дзе спецыялісты вырошчваюць тысячи навагодніх дрэў каб зацерагчы леса пасадки ад незаконной вырубки напярэдадні свята супрацоў Нике асгассов проядуть рейды в каждом лесничестве их 9 в лесхозе будет создана рейдовая группа в количестве трех человек лесничий мастер лесник и также в лесхозе будет создана рейдовая группа из числа работников инженерно-технического состава которые будут ежедневно патрулировать выезжать в места и Где возможно ну, совершение незаконных рубок еловых молодников также будет организовано тесное взаимодействие сотрудниками МВД в плане того что мы будем участвовать в постах которые будут располагаться на оживленных трассах Штогод у віцебскай вобласці ствараюцьчат 44000 гектараў лясных культур, а гэта больш за 14 мільёнаў дрэў. Тамуу можна смела набываць да святаў жывыя навагоднія дрэвы, А ў абласным цэнтры іх выбар будзе багатым. На елаланыя кірмашы ў іцебск прывязуць каля 13 тысяч ёлакк і соснаў. Кошт будзе на ўзроўні мінулага года.